Два гады калоніі даў суд цэнтральнага раёну сталіцы раварысту і толькі таму, што той з'ехаў ад міліцыі, каб яго не затрымалі. А вось кіраўнік губазіку Мікалай Карпянкоў кажа пра гуманнае выкарыстанне зброі супраць пратэстоўцаў. Гэта навінка ад сілавікоў. Гуманнае забойства атрымліваецца спадарства. 69-й дзень пратэстаў у Беларусі. Вітаю, Сергей Падсасонны, гадзіна жывога эфіру студыю Белсат. Не пераключайцеся. Канада – адна з краінаў, якая найлепш арыентуецца ў нашай сітуацыі, падтрымлівае нас. Я должна закрыть чат, потому что у РУВД есть постановление об изъятии носителей информации и осмотре моего жилища в случае, если я не соглашусь. Дзяржаве відавочна не хапае грошай. У дзяржавы няма часу, каб чакаць, пакуль чалавек усё заплаціць. Нельзя запрещать цензурой что-то высказывать. Гэтая ўлада ніколі ўжо не пачне крымінальнай справы супроць сілавікоў, якія збівалі і забівалі людзей. Люди хотят перемен, чтобы остановили насилие. А на пачатку нашага выдання спадарства прыгледзімся да сітуацыі ў айчынным спорце. Толькі за апошнія дні ў Беларусі асуджаныя капітан зборнай у рэгбі Марыя Шакура 10 сутак, кіраўнік клубу дзюдо Канстантин Палей 15 сутак, шматразовы чэмпіён свету ў тайскім боксе Юры Булат 15 сутак, шматразовая чэмпіёнка Беларусі ў тайскім боксе Александра Сітнікава 10 сутак. Таксама напярэдадні выйшла пасля 15 сутак Алена Леўчанка, вядомая баскетбалістка, але яе не выпусцілі адразу, а яшчэ і пакаралі штрафам. Вось такія навіны даходзяць да нас, а таксама стала вядома пра тое, што трохразовая прызёрка алімпіядаў, чэмпіёнка свету і Еўропы па плаванні Александра Герасіменя пакінула Беларусь. Цяпер яна знаходзіцца ў Вільні і стала на чале Беларускага фонду спартовай салідарнасці. З намі на сувязі Александра Герасіменя. Добрый вечар. Здравствуйте. Спадарыня Александра, гэты выезд часовы, як вы спадзяецеся, ці ўсё ж такі з вяртаннем? Конечно же, я надеюсь на то, что я вернусь. Я здесь по собственной воле, по собственному желанию. Нужен был представитель от спортивного сообщества, кто бы представлял интересы за рубежом, тот, кто бы общался с национальными олимпийскими комитетами, тот, кто бы общался проводил международные встречи с международными организациями. Соответственно, мы решили, и я взяла на себя такую ответственность, представлять нашу спортивную общественность здесь, за границей. Літаральна 2 гадзіны таму вы сустракаліся з беларускай дыяспорай у Вільні. Таксама сёння адбылася сустрэча з кіраўніцаю Нацыянальнага алімпійскага камітэту Літвы. Як прайшлі гэтыя сустрэчы і як вы сябе адчуваеце вось у іншай краіне, але дзеля вялікай спартовай беларускай справы? Я скажу, что весь белорусский народ, весь нас поддерживает, они очень переживают и солидарны. Мы провели встречу с председателем Национального олимпийского комитета, нас поддержали, готовы помогать, готовы принимать наших спортсменов по необходимости и оказать любую поддержку. И, вы знаете, мы встретились с белорусами, которые поневоле оказались не в своей стране, которые поневоле оказались за рубежом. И мы ощутили эту просто мощнейшую поддержку. Мы ощутили вот эту энергетику, которая сейчас исходит от всех белорусов. И мы верим, что все у нас получится.
Сёння таксама стала вядома пра тое, што міжведамственная камісія знізіла ўсім спартоўцам выплаты па прэзідэнцкіх стыпендыях ажно на 20%. Як вы мяркуеце, з чым гэта звязана? З эканамічнай сітуацыяй ці гэта такая помста кіраўніка краіны? Былога ўжо. Я думаю, что, конечно, тут и не обошлось без экономической ситуации. Мы все понимаем, что страна находится сейчас в кризисе, и, возможно, через еще пару месяцев не будет вообще возможности платить спортсменам и другим структурам заработные платы и стипендии. Ну и, конечно же, возможно, это является также фактом того, что спортсмены, большая часть спортсменов известных высказала свою позицию, и позиция эта не соответствовала нынешней власти. У звязку з гэтай пазіцыяй Александр Лукашенко тут не толькі спартоўцаў датычыць справа, але і дзяржслужбоўцаў. Ён гаварыў пра тое, што гэта такая здрада. Як вы з гэтым пачуваецеся? Вось гэтай здрадай, ці што б вы адказалі кіраўніку краіны? Ці ёсць гэтае пачуццё, што нешта не так, што здрадзілі Лукашенку персанальна? Я хочу сказать, что в первую очередь мы не спортсмены, мы граждане своей страны. У нас есть своя гражданская позиция, и мы вправе ее высказывать. У нас есть свой голос, и независимо от того, спортсмен, рабочий, человек из другой сферы, ты вправе высказать свою позицию. Мы боремся за страну, мы боремся за свой народ, но ни в коем случае не за власть, которая стоит свыше. Поэтому о том, что мы предали, кого мы предали? Свой народ? Нет. Я являюсь гражданином своей страны? Да. И, наверное, здесь вообще это слово неуместно. Ось на пачатку нашай праграмы я агучыў прозвішчы людзей, якія знаходзяцца за кратамі. Таксама жахлівая абсалютна сітуацыя па ўмовах утрымання, пра якія распавядала Алена Леўчанка. Учора мы пра гэта ўсё даведаліся. Якая была ваша рэакцыя? На самом деле, хоть мы предполагали, что могло сложиться так, что Лену не отпустят сразу, но все-таки все равно это было каким-то шоком. Мы понимали, насколько это психологически тяжело, когда ты находишься столько времени в неволе, и когда тебя не хотят выпускать. Вы представляете, насколько сложно было родителям, близким людям, которые стояли под Крестино и ждали, когда Лена выйдет, и Лена не вышла. Конечно же, было очень такое большое напряжение, но все очень надеялись и верили, что все-таки это случится, и Лена выйдет на свободу. Слава Богу, что она там, на свободе, что она со своими близкими. Но, конечно, то, чем она поделилась, то, каких нечеловеческих условиях она находилась, это еще больше, наверное, разозлило и просто направила всю вот эту вот негативную энергию после вот этого сообщения, в желании действовать дальше, что мы все делаем правильно и что необходимо действовать более активно, еще более мощнее для того, чтобы наш народ не оказывался в таких бесчеловечных условиях, тем более абсолютно без повода. Ось калі я назіраю за гэтымі фактычна катаваннямі ў цэнтры Еўропы, у мяне ўзнікае пытанне, навошта ўвогуле рабіць гэта з людзьмі, гэта вядома, але са спартоўцамі тут асаблівая сітуацыя. Вы ж людзі, якія праходзяць асаблівыя выпрабаванні, у тым ліку і фізічныя таксама. Пагэтаму вас вось гэтымі рэчамі запужаць немагчыма. Вы робіце сваё, ідзеце да мэты. Навошта уладзе гэта патрэбна? На самом деле сложно сказать. Мне кажется, тут уже просто последние какие-то судороги власти, желание каким-то способом отомстить. Вот сами по поведению мы видим, что, в общем-то, спортсменов как людей не считают. Нас использовали как политический инструмент, нас использовали как пропаганду своей власти, своей легитимности, но не более того. Если ты не согласен, и если ты имеешь другую гражданскую позицию, ты не угоден власти, ты, в принципе, не нужен, и тебя за человека не считают. Соответственно, мы сразу видим, что никакого уважения ни к нам, ни к людям абсолютно нет.
Што ў гэтай сітуацыі можна зрабіць? Вось некаторыя гавораць пра дыялог. Ці ўжо вельмі позна на дыялог, мяжа пройдзеная і застаецца вось яшчэ тыдзень на той ультыматум, які дала Святлана Ціхановская. Як вы бачыце развіццё падзеяў? Я думаю, что если власти готовы были бы к диалогу, они бы вышли гораздо раньше. Сейчас мы можем действовать только со своей стороны, мы можем использовать различные санкции, мы можем использовать свои собственные способы давления, но мне кажется, никто не знает вот этого точного пути, как необходимо, чтобы все закончилось. Мы не знаем, что думает обратная сторона, так как на диалог она не идет. Мы не знаем, какие способы и методы они будут применять, хотя и так все очевидно. В любом случае мы боремся за свои права, за права наших граждан и за ту свободную Беларусь, которая обязательно будет. І відавочна таксама, што ўсім трэба быць разам і ўсім трэба быць салідарнымі. Дзякуй вам за гэтую размову. На відэасувязі з Вільні Александра Герасіменя, трохразовая прызёрка Алімпіядаў, чэмпіёнка свету і Еўропы па плаванні, маё і спадарства госцей. А мы задаем пытанне пра гвалт і магчымае расследаванне ў дачыненні да тых, хто яго чыніць. Ці такі сцэнар увогуле магчымы, разважаюць жыхары сталіцы. Гэтая ўлада ніколі ўжо не пачне крымінальнай справы супроць сілавікоў, якія збівалі і забівалі людзей. Ну і па-другое, нельга спыняць пратэст, пакуль ён, так сказаць, не сыдзе. Ну, это абсолютно неправильно. Я думаю, что наши власти, они не пойдут на то, чтобы вот какие-то действия предпринимать. Да. Это очень плохо, это не очень хорошо. Я ўвогуле не веру, што ўлада са сваёй сутнасцю яна ўвогуле здольная пайсці на такі крок. Таму гэта пытанне такое больш гіпатэтычнае, и мне нават цяжка уявіць, што магло падбыцца, бо я ведаю, што гэта не адбылося. Если бы все это было не просто на словах, да, что вот мы обязательно проведем там расследование, мы обязательно всех отпустим, то как бы это одно. Другое дело, если бы были какие-то факты, если бы правда были какие-то дела и были бы какие-то результаты, и были бы заведены в ответ уголовные дела на там представителей, не знаю, ОМОНа, например, или милиции, то, ну, думаю, да, это как-то повлияло бы на дальнейшее поведение людей. Я считаю, что не больше про перевыборы, потому что люди хотят перемен. Чтобы остановили насилие и к ним относились с уважением и слышали их желания, то, чего они хотят, и элементарно уважали их. Я вообще как бы в это не верю, что они начнут, и это не остановит протесты, я так думаю. Чему? Ну, так думаю. Я лічу, що ні, тому що, як каже один з лідерів протестного руху, Марія Колеснікова, беларусы цудоўныя, і яны ўжо не змогуць мірыцца з рэжымам. Вось, таму нейкая жорсткасць з боку улады не зможа спыніць нашага пратэсту. Я думаю, часткова спыніць, конечно. Чему? Ну, по-моему, это очевидно, потому что всех же не посадишь в тюрьму. И люди переживают, конечно, друг за друга. Сейчас как-то все друг за друга, один за всех, все за одного. Поэтому я думаю, что это ослабит протест, безусловно. Но все равно будет продолжаться дальше. Пратэсты не сціхаюць, хаця ў дзяржаўнай прапагандзе ўсё гучней пачынаюць гучаць галасы пра тое, што пратэст зліўся, што выходзіць не трэба, а сёння камітэт дзяржаўнай бяспекі ўвогуле заявіў пра тое, што нібыта нехта камусьці сказаў пра тое, што рыхтуецца маштабная правакацыя, небяспечная нешта ў Беларусі, што невядома, калі ідзе таксама невядома, але вось КДБ ведае, што нешта мае
адбыцца. Гэта вельмі сур'ёзна насцярожвае, бо тыя дзеянні, якія камітэт дзяржбяспекі рабіў у 2006 годзе, памятаем таксама 2008 і 2009 гады, таксама 2011 год, самыя разнастайныя выбухі, у тым ліку выбух у метро, то гэта ўсё насцярожвае. А таксама было ў экспертаў вельмі шмат сумневаў, хто ўвогуле за гэтым усім стаяў, і многія сыходзіліся на думцы, што заўсёды рыхтавала гэта дзяржава, каб спыніць нейкія незадаволенні і настроі гаспадарства. У жодзені таксама сёння выходзілі мясцовыя жыхары, якія зладзілі флэшмоб несвабодных беларусаў, бо яны ішлі з закладзенымі рукамі за галаву. І гэтым яны хацелі паказаць, што так адчувае сябе кожны чалавек, які выходзіць на вуліцу ў выходны дзень. Вось гаспадарства такія навіны, а адзін з кіраўнікоў стачкаму Беларускалі Анатоль Бокун, апошняя інфармацыя, не выйшаў пасля таго, як адбыў 25 сотняў арышту. Суддзя Алеся Серадзенка дакінула яму яшчэ 15 сотняў. Гэта такія навіны, якія мы таксама маем увесь час. Чалавек павінен выйсці, яго чакаюць, але ён застаецца за кратамі. Таксама стала вядома пра тое, што не змог правесці аўтограф-сесію ў акадэмкнізе сваёй кнігі «Рэвалюцыя» вядомы беларускі пісьменнік Віктар Марціновіч. Зверху сказалі, напісаў на сваім фэйсбуку пісьменнік, што трэба атрымаць дазвол на мерапрыемства ў прэзідыуме Акадэміі навук. Што ж так напужала ў гэтай кнізе? Магчыма, назва ж «Рэвалюцыя». А мы пытаемся, ці павінна быць дзяржаўная цэнзура ў творчасці і чаму? Жыхары Пенску. Творческие люди, я считаю, вот у них особое видение, поэтому им нельзя запрещать цензурой что-то высказывать. Единственная цензура может быть только если это что-то, брань какая-то, нецензурная. Вот в этом плане, да, должна быть цензура. В плане самовыражения своего мнения каждый человек имеет право на это, я считаю. Я считаю, что должна, потому что через творчество можно внедрить в общество абсолютно любую идею. И в том числе аморально. Поэтому она должна быть. Дзяржаўная цэнзура наогул у творчасці я лічу бессэнсоўнай, таму што калі чалавек нечым абмежаваны, якая можа быць творчасць? Есть такие произведения, может быть, или там какие-то действия, которые, антивоспитание проводят. Я не в плане а просто на личность какое воздействие отрицательное. Вот в этом плане. А так вообще нет, творчество это и есть творчество. На мой взгляд, я считаю, что она не нужна, потому что творчество – это такой момент, когда это есть творчество. Нельзя его как-то корректировать, его нельзя направлять. Творчество – это то, чем мы живем. Поэтому я считаю, что государство не должно вмешиваться и давать полную свободу для действий творческих людей в любом направлении. Может быть, если что-то уж совсем откровенное, тогда это на определенную аудиторию должно транслироваться. А так, в целом, я не думаю, что творчество нуждается в цензуре. Это все индивидуальное восприятие и оценка. Человек должен самовыражаться. Поэтому цензура в наше время не то что недопустима, мне кажется, ее просто невозможно наложить. Вследствие того, что сейчас интернет-телевидение, свобода слова. Поэтому я считаю, что цензуры в творчестве не должно быть. Это самовыражение. Я считаю, что цензура должна быть, наверное, внутренней. Потому что не все люди воспринимают все правильно. То есть по своему внутреннему убеждению. Творчество бывает очень разное, и у людей понятия все разные. Кто-то считает, что, извините, откровенная эротика – это нормально, а кто-то считает, что нет. Поэтому, естественно, должна быть какая-то хотя бы элементарная. Я считаю, что государственная цензура в творчестве не нужна, потому что то и творчество, что это полет мысли художника, писателя, поэта и так далее. Все. Вось так, гаспадарства, закрываецца Купалаўскі тэатр, па сутнасці, дзе праходзіць нейкі закрыты канцэрт, нібыта харошак. Таксама звальняюцца людзі культуры і мастацтва, адукацыі.
І пры гэтым на вось такую аўтограф-сесію пісьменніка патрэбны дазвол прэзідыума самой акадэміі навук. Тут узгадваецца такі ўжо літаратурны анекдот, калі яшчэ маладога Іосіфа Бродскага судзілі ў судзе і запыталі пра ягоную прафесію, то ён адказаў, што ён з'яўляецца паэтам. Тады склад суду запытаў, дзе ж навучаюцца людзі вось такой прафесіі. Хіба тут таксама і да Віктара Марціновіча будуць задаваць гэтае пытанне, наколькі ён з'яўляецца пісьменнікам. Сам Марціновіч адказаў, што кніга ад любых абмежаванняў робіцца толькі мацнейшай. Хай гэтая забарона зробіцца такой піар-акцыяй, рэкламай гэтай новай кнігі Віктара Марціновіча «Рэвалюцыя». Ейная назва, яна пісалася 12 гадоў, але з'явілася толькі цяпер, у вельмі актуальны момант для ўсіх нас, беларусаў. Таксама культура і мастацтва пераносіцца з абмежаваных сцэнаў, з нейкіх абмежаваных пляцовак у двары. Ужо 3-й месяц беларусы паказваюць сваю еднасць у гэтых самых дварах. У сталічным Сухараве ў гэтыя хвіліны адбываецца партызанскі, па сутнасці, канцэрт гурта «Мутнае вока». На месцы наш калега Михаил Пранович. Вітаю. І якая атмасфера пануе на канцэрце? Што адбываецца ў гэтыя хвіліны? Вітаю, Сергей. Ну, атмасферу вы бачыце самі, такі камерны, але партызанскі ўсё ж канцэрт адбываецца зараз у сталічным Сухарова. Нагадаю, што гэта не цэнтр Менску і гэта не такі, тут не такія жылыя комплексы вядомыя, як Каскад ці Новая Бравая. Гэта самы звычайны спальны мікрараён у Менску. Вось ад таго месца, дзе мы зараз знаходзімся, менш чым 500 метраў да МКАДу. Вось, але людзей сабралося здесь вельмі шмат, больш чым 200. Вось, і кожны тыдзень тут праходзіць не 1 і не 2, а 3 альбо 4 вось канцэрты розных гуртаў на 2 разных пляцоўцах. Вось, напрыклад, гэта знаходзіцца на вуліцы Пімена Панчанкі і ёсць яшчэ другая на вуліцы Максіма Гарэцкага. Вось, так, сёння для жыхароў Сухарова выступае вельмі значна вядомы гурт музычны «Мутнае вока». Вось, і як угаварыць вось такіх музыкантаў прыехаць выступаць на звычайную дзіцячую пляцоўцу, да, а не на настоящую сцэну. Вось мы зараз пытаемся у каго-небудзь з местных жыхароў. Давайте подъедем вось до солодкого стола. Так, вось, давайте мужчине. Добрый вечер. Добрый. Як вас зовут? Александр, Саша. Вось, калі ласка, скажите, як атрымалася вось у вас собрать столькі людзей на гэты канцэрт, і хто ўсе гэтыя людзі? Ну, гэтыя людзі — это жыхары нашага раёну. Атрымалася сабраць, прабачце, не вельмі добра размаўляю по-беларуску, где-то буду блытаць слова з рускімі. Значит, ну, уже на працягу 2 месяцаў мы начинаем разбираться. У нас создались 2 канала, чата, в которых мы общаемся. Там уже больше за 3000 человек. Организовываем концерты, сборники спортивные, футбол. Это уже, по-моему, на моей памяти 4-й концерт. С каждым разом людей выходит все более и более. Атмосфера выдатная. Калі ласка, скажите, колькі плаціце вось музыкам і адкуль гэтыя грошы? Гэта ўсё тыя самыя замежныя лялькаводы? Ну, я не ведаю ни одного ляльковода. Это все организовывается за счет людей. Каждый день несе печиво, несе горбату, несе кофе. Музыкантам кто сколько может там подяковать от себе. Никаких грошей от кого-то не ведаю. А вось такое пытанне, не страшно вам збираться вось так? Сразу было
По-разному было. Но сейчас не страшно. Это наш двор, наш район. Мы не робим ничего супрацьзаконного. И мы маем право организовывать это все. Это мои думки, но я... По крайней мере, гэтыя люди, что тут собрались, они не боятся. Так, ой, дети. Вялікі вам дзякую, Александр. Вось, а зараз мы, наверное, пойдем до самого солодкага месца на гэтым канцэрце, до солодкага стола. Так, мабыць, вось, давайте з вами поразмаўляем. Вось, калі ласка. Добрый вечер. Як ваше імя? Алена. Алена, калі ласка, расскажите нам, чым частуеце гасцей, адкуль гэта ўсё, хто гэта несе? Калі ласка, долучайтеся до нашего стола. Тут присмаки, які принесли наши дорогие соседи. Печиво, горбата, кава, яблыки, цукерки и іншие присмаки. И хто гэта несет? Это несут наши соседи. Можно приносить, чем кому не шкода поделиться со своими соседями. Добра, калі ласка, расскажите, вот, мне казали, что у вас уже есть и свой сцяг, и некие іншие символы. Вот можете что-нибудь про это рассказать? Да, у нас есть и свой стяг Сухарова с печенкой нашей сухаревской. Коли вы тут походите сярод наших соседей, вы его знайдете. И есть у нас так само значки, так само с нашим гербом Сухарева печенькой. Ну вот задам так само вам гэтае пытанне. Вось не страшно так збирацца на районе вось на такія канцэрты партызанскія? А чаму павінна быць страшна, калі я живу на гэтым раёне, гэта мой раён, і я вышла адпачыць побач со своими соседями. Вялікі вам дзякуй. Да, так, ну а зараз я прапаную паслухаць ты самы канцэрт, дзеля якога усе тут і сабраліся, да? Канцэрт гурта «Мутнае вока». Добра. Безумоўна, спадарства, найлепш было б быць на такім канцэрце, і такіх канцэртаў вельмі шмат, і не толькі ў менскім двары. Вельмі важна, каб усім быць разам і адчуваць вось гэтую энергію неверагоднасці беларусаў, якія аб'ядналіся ў гэтыя нялёгкія часы, але часы, якія вось у такія моманты напаўняюць нас усіх аптымізмам. Хаця часамі з ім бывае вельмі цяжка. Цяпер крышачку навінаў з Магілёва, дырэктара музею гісторыі гэтага горада аштрафавалі за ўдзел у пратэстных акцыях. Прычым аштрафавалі спадара Аляксея Бацюкова ажно двойчы. За ўдзел у маршы Новай Беларусі суддзя Аксана Ратнікава з Ленінскага суду Магілёва пакарала яго на 270 рублёў. У кастрычніцкім суддзя Вольга Краўчанка аштрафавала Бацюкова за марш незалежнасці і марш герояў на 351 рубель. Дзяржава спыняецца крыху для некаторых сотнямі і дае штрафы. Хіба, як кажуць, жартуючы некаторыя, не хапае сродкаў. Тым часам перанесемся ў горадню. Дырэктарку гарадзенскага дзіцячага хоспісу Вольгу Вялічку таксама штрафам у 405 рублёў пакараў суддзя Кастрычніцкага раёну горадні Дмітрый Кедаль. Вольгу затрымалі учора ў адным з двароў у мікрараёне Альшанка, дзе для невялікага кола прысутных яна распавядала пра хоспісную дапамогу і магчымасці для валанцёраў. Абвінавацілі яе ў парушэнні
парадку правядзення масавага мерапрыемства. У Ольгі 2 непаўнагадовых дзяцей. Але гэта не перашкодзіла, каб ноч яна правяла ў ізалятары часовага ўтрымання. Я удзельнічала ў несэнсаваным мерапрыемстве. Учора мяне затрымалі у 19:30, калі мы праводзілі дабрачыннае мерапрыемства для хоспіса, не далі нам яго правесці. Пратрымалі мяне да сённяшняга часу у ІВС, ізалятары часовага утрымання. Тое, што я пабачыла у гэту ноч, слухайце, гэта жудасна. Я разумею, што тое, дзе я пабыла, і ў тых умовах, якіх я пабыла, гэта былі больш-менш прымальныя умовы. Мяне ніхто не біў, не пужаў, не абражаў. Тыя санітарныя нормы, якія там ёсць, ну гэта рэальна, гэта жудасна. Таму мне падаецца, гэта, калі мы разважаем пра змены, якія павінны быць, адно са зменаў гэта павінна быць змяненне пенітэнцыярнай сістэмы і змяненне ўтрымання людзей у ізалятарах часовага ўтрымання. Там знаходзяцца розныя людзі, якія зрабілі парушэнне заканадаўства. Яны таму што яны парушылі закон, але гэта не дазваляе такой ежай карміць людзей. Гэта не дазваляе даваць цюфякі такой якасці, якая там ёсць. Я сёння ночай цэлую ноч не спала, я думала пра Марыю Калеснікаву, пра іншых людзей, якія на маю думку незаконна ўтрыманыя. А як яны вось гэта ўсё трымаюць? Я думала пра Ларису Геніюш, я недавно читала яе ўспаміны, якім чынам яна гэта вытрымала. Мне падаецца, гэта ненармальна, калі ў хоспіса застаецца грошай на адміністрацыйныя выдаткі на 2 месяцы. Я амаль год хожу у гарвыканкам. Учора перадала гэтыя дакументы ў аблвыканкам. І калі я праводжу дабрачыннае мерапрыемства, каб сабраць ахвяраванне, вось мне падаецца, што гэта ненармальна. Мне далі 405 рублёў штрафу. Гэта больш, чым палова майго заробку месячнага. Мы будзем раіцца з адвакатам на гэты конт. А цяпер спадарства драматычны і поўны эмоцыяў зварот Вікторыі Анохавай-Жураўлёвай, маці 13 дзяцей і адміністратаркі пружанскага тэлеграм-чату. Чат, з яе словаў, яна стварыла 1,5 году таму для зносінаў. Цяпер там больш за 1500 чалавек. Цягам апошніх дзён да жанчыны некалькі разоў прыязджаў супрацоўнік РУС з настойлівай просьбай выдаліць з чату асабістыя звесткі працаўнікоў Міністэрства ўнутраных справаў, якія ўсё часцей сталі з'яўляцца ў чаце. Сёння Вікторыю змусілі выдаліць гэты чат. Короче, ребят, я сделала все, что могла. У нас в чате почти 1600 человек. И мне очень жаль. Мне, правда, очень жаль, что сейчас приходится говорить вам о том, что я должна закрыть чат, потому что у РУВД есть постановление об изъятии носителей информации и осмотре моего жилища в случае, если я не соглашусь. И это значит, что, во-первых, во-первых, они шьют мне дело. Во-вторых, мои дети будут смотреть, будут свидетелями всех этих процедур по изъятию носителей, по досмотру вещей. Короче, я правда билась как тигрица, делала все, что могла, но отбить чат мне не удалось. Поэтому я начинаю санацию. В течение суток я должна его закрыть, я буду постепенно удалять пользователей, чтобы получить какую-то гарантию безопасности, которую, по иронии судьбы, мне сейчас никто не может выдать, потому что правовое поле у нас отсутствует, и мы с вами это прекрасно знаем.
По прогнозам, чат должен закрыться до Нового года на 2 месяца. И я надеюсь, что так и будет. Я надеюсь, что Новый год мы будем встречать с вами в других условиях и праздновать вместе. Живе Беларусь! Колькі яшчэ слёз адміністратараў такіх чатаў, колькі яшчэ слёз студэнтаў, працоўных, колькі траўмаў, перажыванняў, страчанага здароўя і гэтак далей. Да 25 кастрычніка агучаны народны ультыматум ад Святланы Ціханаўскай, які патрабуе сыходу Лукашэнкі, спынення гвалту і вызвалення ўсіх палітычных вязняў. Пытанне, ці гэты ультыматум спрацуе. З намі на сувязі Сергей Антусевіч, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Вітаю. Добрый вечер. Спадару Сергей, як вы бачыце гэты ультыматум з пазіцыі беларускага працоўнага свету, ці ён спрацуе? Ведаеце, беларускі пратэст, ён дэцэнтралізаваны. І вось на прыкладзе папярэдняга сюжэту з тэлеграм-чатам мы бачым, як нервова ўлады, сілавыя структуры рэагуюць на вось такую каардынацыю гарызантальную. Яны шукаюць нейкіх арганізатараў пастаянна, каардынатараў. Вось. І таму я думаю, што мы пабачым, все побачим. Натурально, что мы разумеем настрой рабочих, мы абмяркоўваем і у тым ліку і гэтую сітуацыю. Мне цяжка рабіць прагноз, але я ведаю, што пратэсны настрой, ён нікуды не знік. Ён застаецца такім жа моцным, як і быў пасля 9 жніўня. Ну, вось калі мы літаральна напярэдадні бачым вось гэтыя запісы, чуем таксама пра тое, што людзі не галасавалі на тым жа мазе за Александра Лукашэнку, яны галасавалі за Святлану Ціханаўскую, адчуваюць, што іх падманулі, што іхныя галасы скралі, то якія гэта настроі на прадпрыемствах, бо вы кантактуецеся з людзьмі на беларускіх прадпрыемствах? Што гэта? Страх, адчай, злосць? Як гэта выглядае? Якая перавага сярод гэтых эмоцыяў? Гэта ўжо нянавісць. Гэта нянавісць да тых уладаў, гэта нянавісць да гэтых сілавікоў, якія пераўзышлі ўсе магчымыя ўжо межы. Яны пачалі збіваць не толькі па нядзелях тых, хто выходзіць на маршы, яны пачалі збіваць пенсіянераў, яны пачалі збіваць людзей з абмежаванымі магчымасцямі, якія выходзяць таксама на пратэсты. Гэта, ну, такія канвульсіі, але вось я кажу, што гэта проста, ну, відаць, вось, што ні да чаго добрага прывесці не можа. Я цудоўна разумею, што улады гэтымі крокамі яны спрабуюць радыкалізаваць пратэст. Яны спрабуюць вось такім чынам праз радыкалізацыю яго спыніць сілавым шляхам. І я думаю, што у беларусаў хапае вытрымкі, хапае розуму, каб ўсё гэта бачыць, ўсё гэта разгледзець і не паддавацца на гэтыя правакацыі. Александр Лукашенко, калі адчуў, што можа быць страйк працоўных, то мы памятаем, вось на пачатку гэтай сітуацыі ён адразу паехаў да працоўных і вельмі непрыемна быў там асвістаны, мякка кажучы, гучалі самыя непрыемныя словы у ягоны адрас на гэтым прадпрыемстве. А таксама многія эксперты гавораць пра тое, што вось страйк, мірны страйк, ён абсалютна патрэбны і ён эфектыўны. Гэта разумеюць эксперты, гэта разумеюць улады таксама, чаго вельмі баяцца. А ці гэта разумеюць таксама працоўныя? Менавіта так і разумеюць, бо страйк гэта не толькі
просто не выходзіць на працу, ёсць розныя формы страйку. Зараз вельмі папулярны, адзін з самых любімых спосабаў супраціву гэта італійскі так званы страйк, калі уся праца робіцца па тэхнікі бяспецы, па правілах, па інструкцыях, і такім чынам запавольваецца вытворчы працэс. Я сам бачыў пасля таго, як распачаліся вось гэтыя страйкі ў жніўні, рэпартаж тэлеканала АНТ, дзе яны і гэты страйк італійскі, там дзе ўсё здавалася б так і павінна быць па закону, да, па правілах ўсё рабіцца, яны раздражнёна казалі, што вось і гэты страйк таксама наносіць велізарны урон гаспадарцы. Ну, калі ў краіне у нас такі прававы дэфолт, я разумею цудоўна, што не да правілаў, не да законаў і будуць падаўляцца любыя формы супраціву, але я думаю, што мы вельмі хутка пераможам і сапраўды, я думаю, што яшчэ Новы год сустрэнем ужо абсалютна в іншых умовах. Але да новага году яшчэ далёка, трэба зрабіць пэўныя справы, і за працоўнымі тут вельмі вялікія справы таксама. У мяне таксама пытанне, ведаеце, пра ціск, які ўлады вельмі моцна кінулі на працоўных. Тут працуюць ідэолагі таксама, тут працуюць і міліцыянты, якія застрашваюць, таксама кідаюць найбольш актыўных на суткі, штрафы. Гэта ўсё непрыемныя моманты. Як пераканаць працоўных, што яны не кінутыя, што ім дапамогуць, што рэшта беларусаў з імі салідарная? Я магу толькі пацвердзіць, што яны не кінутыя, што прафсаюзная салідарнасць, між іншым, і ў краіне ўнутры, і па-за яе межамі, яна проста цяпер не проста працуе, да, яна працуе так, як трэба. Яны сапраўды не будуць кінутыя сам-насам з праблемамі з гэтымі, што былі названыя. Нават вось мы бачым гэтую салідарнасць вось апошнія дні, калі фактычна рабочыя, гэта нямецкі прафсаюз Верді, прыслаў нам ліст, што яны не хочуць выконваць працы па тэхнічным абслугоўванні прэзідэнцкага самалёту. Гэта ўсё так, спадару Сергей, у нас вельмі мала часу, але калі вельмі коротка, я б вельмі хацеў, каб гэта прагучала ў эфіры. Вось чалавек, які нас глядзіць дзесьці, можа, ў невялікай мясцовасці, які мае праблемы ў сябе на прадпрыемстве альбо вагаецца. Калі ён гэтыя праблемы пачынае мець, куды яму можна пайсці, да каго звярнуцца, куды тэлефанаваць, пісаць, як вось гэта выглядае? Я магу назваць толькі сваю арганізацыю, гэта Беларускі кангрэс дэмакратычных прафсаюзаў. Я магу назваць 4 нашы суб'екты. Гэта Беларускі незалежны прафсаюз, гэта Свабодны прафсаюз металістаў, гэта прафсаюз рэп і Свабодны прафсаюз беларускі. Калі не знойдуць людзі блізка актывістаў ці лідараў гэтых прафсаюзаў, трэба звяртацца да незалежных журналістаў. Яны, я думаю, заўсёды дапамогуць знайсці нас, а мы ўжо знойдзем, якім чынам вывесці на тыя фонды, якія дапамагаюць, бо мы насамрэч не можам займацца і вось гэтымі справамі таксама. Гэтым займаюцца адмысловыя людзі, і я думаю, што рабочыя не будуць пакінутыя з праблемамі, якія здараюцца пасля гэтага ціску ці звальнення ці гэтак далей. І гэта самае галоўнае. Дзякую вам за гэтую размову і дзякую за адказы. Сергей Антусевіч, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў, да якога гаспадарства таксама можна звяртацца з праблемамі. А тым часам у Вільні Святлана Ціханаўская сустрэлася з міністрам замежных справаў Канады. Гэта краіна таксама дапаможа Святлане Ціханаўскай дамагчыся мірнай перадачы ўлады і правесці пазней рэформы.
Святлана натхняе не толькі людзей у Беларусі, але і ва ўсім свеце. Яна звяртае ўвагу на аднаўленне дэмакратыі, паказваючы неверагодны гонар, змагаючыся за свабодныя і сумленныя выбары ў Беларусі. У нас была вельмі плённая дыскусія, як звычайна магу сказаць, вельмі добрая і цёплая дыскусія пра тое, як Канада і ўвесь свет можа працягваць стаяць на баку каардынацыйнай рады і людзей Беларусі. Мы сочым за падзеямі. Мы бачылі гвалт, які ўзмацняецца. Канада хоча быць наперадзе і сачыць за выкананнем правоў чалавека, правядзеннем свабодных выбараў ды сканчэннем гвалту. У нас ёсць шмат сродкаў уплыву, і першы, які мы ўзгадалі ў нашай дыскусіі з лідаркай апазіцыі, гэта санкцыі з боку Канады, міжнароднай супольнасці, Еўрапейскага звязу, Великабрытаніі і ЗША. Мы былі адной з першых краінаў, якія ўвялі санкцыі. Гэта вельмі сімвалічна, бо гэта высылае вельмі моцны сігнал рэжыму Лукашэнкі, што свет не будзе маўчаць. Падчас сённяшняй дыскусіі мы высвятлялі, як Канада можа дапамагчы ў тэхнічным плане, каб каардынацыйная рада мела інструменты і экспертаў, неабходных дзеля палітычных і эканамічных рэформаў, каб яна магла пабудаваць натхняльную будучыню для беларускага народу. Канада – одна з краінаў, якая лепш за ўсё арыентуецца ў нашай сітуацыі. Падтрымлівае нас, займае актыўную і цвёрдую пазіцыю. Мы ў захапленні ад такога падтрымання. Беларуская дыяспара ў Канадзе – адна з найбольш уплывовых і актыўных. І вельмі добра, што канадскі ўрад слухае нашу дыяспару. Канешне, санкцыйны спіс сімвалічны, але ён дастаткова эфектыўны знак для беларускіх, так сказаць, злачынцаў, што міжнародная супольнасць за німі сочыць і што яны павінны падумаць двойчы перад тым, як чыніць гвалт над беларусамі. Мы вельмі ўдзячныя за ўсё, што Канада ўжо зрабіла, і за тое, што зробіць у будучыні. Я представляю свое будущее замечательным в Беларуси после смены власти, после того, как у нас будет безопасная и страна, в которой есть закон. И я уже отвечала на этот вопрос по поводу объявления меня в розыск. Это уже было давно, я просто не знала об этом. Но ничего нового для меня. У нас есть только один путь – это победить, и мы обязательно победим. И тогда все, кто был объявлен в розыск, на ком висят обвинения всякого рода, все обвинения будут сняты, как и с меня. Спадарства, атрымліваецца, што Святлана Ціхановская сустракаецца на самым вышэйшым узроўні, таксама яна сустрэлася ўжо пасля гэтай сустрэчы з міністрам замежных справаў Канады, з міністрамі, кіраўнікамі дыпламатычных ведамстваў Прыбалтыкі, гэта Літва, Латвія і Эстонія, і ўсе гэта вельмі важныя спатканні, і ўсё гэта адбываецца таксама, спадарства, на тле міждзяржаўнага вышуку Ціхановскай. І ў звязку з гэтым узнікае пытанне, ці ўвогуле гэта не смешная дыпламатыя ў выкананні Александра Лукашэнкі і ягонага міністэрства замежных справаў. З намі на сувязі палітолог, паліттэхнолог Александр Фядута. Добрый вечар. Добрый. Спадару Александр, як вы ацэніце гэтую дыпламатыю ад Александра Лукашэнкі, калі ён у міждзяржаўны вышук аб'яўляе Ціхановскую, якая, па сутнасці, вядома, дзе знаходзіцца, вядома, з кім сустракаецца? Насамрэч, гэты ягоны крок носіць выключна сімвалічны характар. А што тычыцца ягонай дыпламатыі, дык ягоная дыпламатыя скончылася у той момант, калі ён дазволіў сабе адмовіцца размаўляць са спадарняй Меркель і нахаміў спадару Макрону. З еўрапейскімі лідарамі так сябе не паводзяць. А што гэта можа азначаць для Александра Лукашэнкі? Ці ён гэта разумее, і як вы гэта бачыце? З майго пункту гледжання, ён добра разумее, што ён робіць, і я думаю, што спадар Макей растлумачыў яму наступства ягоных такіх паводзінаў, але рэйтынг спадара Макея ва ўладзе Беларусі у атачэнні Александра Лукашэнкі сёння рэзка зніжаецца і амаль што ўжо равен нулю. А сам спадар Лукашэнка, ён лічыць, што горш уже не будзе.
Спадар Александр, вы асабіста знаёмыя былі калісьці з Александром Лукашэнкам, і як гэта магло выглядаць? Ён тупнуў нагой, накрычаў і сказаў, што я зраблю так, як патрэбна, не буду нікога слухаць. Як у такіх сітуацыях былы кіраўнік мог сябе паводзіць? Александр Егорович ни на кого ногами не тупае. Прынамсі, я не памятаю таких выпадкаў. Ён кажа, будет так. Тыя, хто не пагаджаюцца, сыходзяць. Тыя, хто пагаджаюцца, застаюцца і робяць так, як ён сказаў. У такім выпадку вы сёння праводзілі таксама канферэнцыю, на якой, між іншага, вы прымалі удзел і задавалі самымі рознымі пытаннямі. Адно з такіх пытанняў, што змусіла Лукашэнку да візіту ў СІЗА КДБ? Гэта сіла ці слабасць? Які адказ знайшлі? Гэта безвыходнасць. Ён не разумее, што далей рабіць. Ён абавязаны выконваць тыя абяцанкі, якія ён даў спадару Пуціну. Мажліва, сярод гэтых абяцанак ёсць, прынамсі, і абяцанка распачаць дыялог з апазіцыяй. Паколькі ён не ведае, як распачаць дыялог з тымі, каго ён не кантралюе праз сілавыя структуры, ён палічыў мэтазгодным зрабіць менавіта так. А наколькі гэта сильны альбо слабы крок, час пакажа. Але пакуль што бачым, што хіба гэта выглядае на правал, бо і адвакат спадара Бабарыкі гаворыць пра тое, што ніякі дыялог не атрымаўся, і тое, што мы бачым цяпер на дзяржаўным тэлебачанні спадара Васкрэсенскага, гэта неяк даверу не выклікае у людзей, якія думаюць. І сёння раптам з'яўляецца іншая заява Камітэту дзяржбяспекі, што ёсць інфармацыя, што будзе нейкая правакацыя. Вось пра гэтую заяву ў мяне тады пытанне, што гэта старая метадычка чэкістаў? Я не ведаю, ці старая гэта метадычка чэкістаў, ці гэта нейкая новая распрацоўка, якую яны збіраюцца рэалізаваць. Але, наколькі я памятаю, усе органы дзяржаўнага кіраўніцтва, а Камітэт дзяржаўнай бяспекі, як частка нашага ўраду, таксама да іх адносяцца, яны мусяць, калі яны даведаюцца пра тое, што рыхтуецца нейкая правакацыя, яны мусяць папярэдзіць гэтую правакацыю. Таму тое, што сказаў генерал Тертер, гэта бла-бла-бла. А ён мусіць зрабіць так, каб ніякай правакацыі не было. Гэта значыць, яму трэба ўзяць тых, хто гэтую правакацыю рыхтуе, паказаць грамадству, і зразумела, што гэта будзе не дохлы пацук, пра якога казаў адзін з ягоных папярэднікаў, які сёння ўжо, дзякуй Богу, не працуе ні ў якіх дзяржаўных органах, наколькі я ведаю. Вось. І ён, менавіта генерал Тертель, абавязаны зрабіць усё, каб гэтага не было. А калі ён ведаў пра тое, што гэта мусіць адбыцца, і нічога не зрабіў, каб гэтага не адбылося, гэта значыць, што ён перш за ўсё і павінен адказваць. А можа, ён перш за ўсё і гэтая цэлая махіна прапаганды патрабуе, каб гэта адбылося, нейкая правакацыя? Ведаеце, давайте сыходзіць з таго, што генералы КДБ, яны, мажліва, не зусім разумныя людзі, як быў спадар Сухаренко, але яны і не дурні. І так рызыкаваць, што падстаўляцца пад крымінальны артыкул, а непрыняццё мераў супраць, напрыклад, тэрактаў, вось гэта крымінальны артыкул. І калі спадар Тертель сапраўды ведае пра нешта, вось ён мусіць гэтага не дапусціць.
Але спадар Александр, ці не выглядае вось гэтыя крокі мы чуем на дзяржаўным тэлебачанні увесь час гаворку пра тое, што радыкалізацыя пратэстаў, вось гэтае слово радыкалізацыя гучыць увесь час, з'яўляецца раптам падпаленая нейкая хата старая балабы кіраўніка менскага АМАПу, потым нібыта ляцяць кактэйлі Молатава у пастарунак міліцыі, хаця калі прааналізавалі гэтыя здымкі, то кажуць, што немагчыма было кінуць гэтыя кактэйлі, каб згарэла там штосьці на тэрыторыі гэтай міліцыі. Жорсткасць сёння каму яна патрэбная? Выключна сілавікам ці не? Ну, перш за ўсё сілавікам, таму што рыхтуецца бюджэт, і яны спадзяюцца, што той бюджэт, які будзе прыняты, прынамсі не скароціць тыя грошы, якія яны атрымліваюць. Вось, па-другое, іхні ўплыў на Александра Лукашэнку сёння найвялікшы. Большы, прынамсі, чым уплыў спадара Макея, якога мы згадвалі, альбо нават спадарынь Качановой и Рейсмонт. И я думаю, что, можливо, это сапраўды кому-нибудь выгодно, корыстно з силовиков, але прабачце, давайте сыходзіць з таго, што мы дакладна пра гэта не ведаем. Таксама сёння кіраўнік Губазіка Мікалай Карпянкоў зрабіў абсалютна нейкую неадэкватную заяву, дазволю сабе даць такую ацэнку, бо гэта неадэкватна. Працытую, мы гуманна выкарыстаем зброю, у тым ліку і агнястрэльную. Вось што для вас гэтая заява? Дурасць. Няма ніякай іншай формулёўкі. Дурасць, па-другое, пагроза. Зразумела, што гэта пагроза. Гэта значыць, што мы будзем выкарыстоўваць зброю. А па-трэцяе, гэта сапраўды у пэўным сэнсе працуе на тую версію, што менавіта сілавікі з атачэння Александра Лукашэнкі і могуць рыхтаваць нейкую правакацыю. Бо калі б спадар Карпенкоў гэтага не сказаў, я думаю, что вось такого пацверджання дагэтуль не было бы. Дзякуй вам за гэтую размову. Палітолог, паліттэхнолог Александр Фядута, маім і спадарства госцем. На гэтым сёння ў нашым эфіры стаўлю кропку. Для вас працаваў Сергей Падсасонны, а напрыканцы яшчэ адно пытанне. Ці лічыце вы Святлану Ціхановскую нацыянальным лідарам, лідарам грамадства, лідарам пратэсту? І чаму? Адказы жыхароў сталіцы. Беражыце сябе і сваіх блізкіх і памятайце пра тое, што пратэсты не спыняюцца. Сачыце за тым, што адбываецца ў нашай краіне. Я считаю ее национальным лидером, но не лидером протестов, потому что, в принципе, у протестов нету лидера. Наша семья голосовала за нее, поэтому, да, я считаю ее национальным лидером. Я думаю, она действительно является лидером протестов и сейчас на международном уровне выражает желание всех белорусов и отстаивает нашу позицию именно на мировом уровне. За ней идут люди. Она представляет интересы всего общества. И поэтому я считаю, что она национальный лидер. Не считаю, категорически не считаю. Так лидерами не становятся. Становятся лидерами люди, заслужившие, имеющие заслуги. А она кто такая? Я голосовал за нее. Но сейчас то, что происходит, мне не очень нравится. Поэтому надо искать какие-то другие пути контакта и с властью, и власти с той же самой Тихановской, и с остальными гражданами. Я її лишу одним з лідерів, бо вона не одна. Некоторые лідери зараз у турмі знаходяться, ви ведаєте. Миколай Статкевич, Павел Северинец, вони за кратами. А Светлана Тихановская, она, безумовно, один из лидеров Беларуси. Немножко, мне кажется, до лидера просто она не дотягивает. Ничего личного, это лично мое мнение. Основное количество населения выбрало ее президентом.
поэтому она является представителем белорусского народа на данный момент. Усе тыя сустрэчы, якія адбываліся ў яе з лідарамі іншых краін, я лічу, што это тоже прызнанне яе як нашага нацыянальнага лідара, як лідара беларускага народа. Яна зараз гаворыць ад нашага імя з лідарамі краін, і яны яе слухаюць. Ну, не прэзідэнтам, але лідарам грамадства, такім сімвалам, які аб'яднаў зараз такі пратэсны рух, лічу, канешне. Але не толькі яе. Ну, чаму? Таму што яна балатавалася ў прэзідэнты, была апанентам дзеючага гаранта Конституции. Я ее не знаю, и узнавать уже поздно. Знаете, я уже в возрасте, зачем мне она нужна? Конечно, может быть, товарищ президент нынешний не очень хорош, но мы знаем, что от него ожидать. С тягом часу, я думаю, что эта роль зменшается, потому что протесты параллельно, координационная рада параллельно існують. Она очень сильная женщина, которая ведет за собой людей. Лечу, потому что я за нее голосовала. Поэтому и лечу. Все, исчерпывающий ответ. Все, это мой выбор. Живи Беларусь!